Месца, дзе жыве шчасце. У гарадку адкрылі новы дом сямейнага тыпу. Для раёна ён стаў трэцім па ліку. Ключы ад утульнага катэджа на вуліцы Гарадоцкай атрымала сям'я Багдановых. Дзяцей і бацькоў выхавальнікаў з доўгачаканай падзеі павіншавалі старшыня дэпутацкага корпуса вобласці Владзімір Цярэнцеў, кіраўніцтва раёна і прадстаўнікі грамадскіх арганізацый. Са шчаслівымі навасёламі сустрэлася і Вікторыя Гір'ятовіч. У сям'і Вольгі і Эдуарда Багдановых пяцёра выхаванцаў, чатыры дзяўчынкі і хлопчык. Інтарэсы і ўзрост у дзяцей розныя, аднак запаветная мара пра вялікую і дружную сям'ю адна на ўсіх. І ў гэты восеньскі дзень яна спраўдзілася. Сучасны і утульны двухпавярховы дом стаў падарункам для новай сям'і. З віншаваннямі сюды завіталі і першыя госці. Аднак галоўнымі ў гэты дзень сталі шчырыя ўсмешкі і іскрынкі ў вачах маленькіх навасёлаў, якія адразу ж адправіліся аглядаць свае ўладанні. Я вчера, когда нас вечером забирали, ну я так ждала, я, ну прям не терпелась, чтобы нас уже скорее забрали. Я сплю со самой старшей Кристиной. Я решила, не знаю, почему я захотела с ней спать. Мое любимое место – это комната. У меня, ну, кровать, там стол, стул, одна тумбочка и два шкафа. За агульным сталом дзеці і бацькі вырашылі, менавіта дзень наваселля стане галоўным сямейным святам. Дарэчы, разам з добрымі традыцыямі з'явіліся і першыя сумесныя планы. Невялічкі агарод побач з домам і добраўпарадкаванне спартыўнай пляцоўкі. В целом все хорошо, если что нужно, мы с вами руками доделаем. Сейчас в кружки запишем, общение, все. Мы любим на природу ездить, будем ездить на озера отдыхать, с ночевками будем. Як прызнаюцца бацькі, да аднаго з самых важных у жыцці рашэнняў падыходзілі сур'ёзна. Адказнасць за будучыя дзяцей безумоўна вялікая. Шчыры намер дарослых патрымала і старэйшая дачка Кристина. Решили мы все с мужем и с дочкой, потому что есть дочка старшая. Она нас поддержала, сказала, да, мама, это нужно, потому что я уже взрослая большая. Она хочет детского смеха, хочет кому-то куклу подарить, хочет что-то детям купить. Как-то мы без этого просто не можем. Это наша вся жизнь. У новым доме кожнаму знойдзецца месца для заняткаў любімымі справамі і творчасцю, шчырых размоў і гульняў. Кухня, гасцінная, утульныя пакоі. Тут абавязкова паселяцца любоў і ўзаемапавага. Тепло семейного очага дети ощущают. Они действительно попадают в семью, где есть заботливая мама, заботливый папа. И хоть она действительно, у них трудовая книжка, что они работают вот мамой и папой, но они себя полностью отдают детям. Где бы мы ни бывали, в каких регионах, замечательные семьи, прекрасные дети, которые растут, развиваются, получают свое будущее. Новый дом семейного типа стал третьим в городском районе. Усяго ж у полночном регионе их наличивается больше за три десятки. И во всех господарить батьковский клопот и звенить дитячий смех. Виктория Гір'ятовіч, Сергей Котов, Новини, Городок.